А вы ведаеце, у чым адрозненне беларускага свята ад расейскага праздніка? Не? Ну, дык я зараз вам распавяду. Што такое свята? Ну, гэта часта непрацоўны дзень, калі урачыста адзначаецца нейкая дата, а, напрыклад, дзень нараджэння. Гэтая дата можа быць звязаная з нейкай падзеяй альбо святам, вызначаным царквой ці грамадствам. Такім чынам, беларускае слова «свята» паводле свайго паходжання непарыўна звязанае са словам «святы». Тут мы можам узгадаць яшчэ цэлы шэраг роднасных словаў: святар, святыня, асвячаць, святцы. Звярніце ўвагу на тое, што ў гэтых словах маем не яканне, а этымалагічнае нязменнае «я», якое пішацца незалежна ад націску. Святар, святары. Дык а што з расейскім словам «празнік» не так, запытаецеся вы? Усё так, але вось паходжанне гэтага слова зусім іншае. Яго матывацыяй служыць лексема «праздны», то бок нічым не заняты, без справы, без карысных заняткаў. Такім чынам, у расейскім слове падкрэсліваецца не святасць, як у нас, а наадварот, нічога не рабленне. Магчыма, гэта адзін з элементаў пазлу, што да адрозных карцінаў свету ў беларусаў і расейцаў. Слова «свята» ў нашай мове сугучнае слову «свет», вядомаму яшчэ з праславянскага перыяду, калі яно мела спачатку значэнне «святло», а пазней «сусвет». У сучасных славянскіх мовах гэтае слова шырока ўжывальнае, прычым у шэрагу з іх захаваліся абодва гэтыя значэнні. Напрыклад, украінскае «світ», «святло» і «сусвет», расейскае «свет», «святло» і «састарэлае сусвет». У іншых сучасных славянскіх мовах, уключна з нашай, слова страціла значэнне «святло». Да прыкладу, польскае «свят», чэшскае «свет» і іншае – гэта менавіта «сусвет». Звярніце ўвагу на тое, што беларускае і расейскае словы «свет» – гэта да значнай ступені так званая лжэ-сябры перакладчыка. Гэтым тэрмінам звычайна называюць словы, што ў розных мовах гучаць аднолькава, але маюць адрознае значэнне. Тое, што па-расейску гучыць як «зажгі свет», па-беларуску будзе перакладацца з спалучэннем «запалі святло». У сваю чаргу беларускае слова «свет» на сучасную расейскую перакладаецца як «мір». Свет жывёл і раслін. Мир животных и растений. А вось назву романа Толстого «Война и мир» нельга перакласці як «война и свет», бо у романе вядзецца менавіта про мир у значэнні не «война», а не «война» по-нашаму, гэта менавіта мир. Вітанкі, дарагія сябры! У эфіры праграма «Мова на нова». Сёлета, 10 снежня, Белсат адзначае свае ўжо 16 гадоў. З гэтай нагоды мы паразмаўляем з тварам Белсату і з адным з самых шанаваных і вядомых сучасных беларускіх журналістаў Сергеем Падсасонным. Прывітанне, Сергей! Прывітанне! Сергей, што для цябе значыць быць белсатаўцам? Ну, быць белсатаўцам 16 гадоў, фактычна, бо я сам пачатку больш. Тут, нават больш, бо мы пачыналі яшчэ працаваць, калі Белсат не быў у эфіры. Гэта ўжо цэлае жыццё, неад'ёмная частка гэтага жыцця дакладная. І ўсё самае лепшае, што ёсць у гэтым жыцці, гэта Белсат. У 19-м стагоддзі казалі, што шчаслівыя не звяртаюць увагі на бег гадзінаў. У 20-м папулярнаю стала фраза «час грошы». На жаль, з падвышэннем коштаў такое аўта шмат для каго з беларусаў і так не для ўсіх даступнае, застанецца толькі мараю. А крэдыты, скіраваныя дапамагчы, змагаючыся за свабоду, яе можаш страціць, а змагаючыся за праўду, можаш быць абвінавачаны у хлусні. Спадарыня Мадзіна з дзецьмі атрымала новую кватэру, але самая галоўная надзею. Ёсць спадарства. Елка будзе, музыка, спадзяюся, што ўсё таксама у вас будзе цудоўна.
Вільготна і прахалодна гаспадарства ў Менску, але ўсё гэта некаторым не перашкаджае. У Свіслачы захаваўся будынак былой гімназіі. Тут вучыўся адзін з лідараў паўстання Рамуальд Траўгут, а таксама браты Віктар і Кастусь Каліноўскія. Працягваецца другі тыдзень візіту Святланы Ціхановскай у Злучаныя Штаты. У суботу яна прыбыла з Вашынгтону ў Нью-Йорк, і адразу ж пачаліся важныя рэчы ў гэтым візіце. У суботу спадарства ўсё гэта, спадзяюся, пакажам на Белсаце. Сергей Падсасонны, Белсат. А як ты трапіў на Белсат? Як гэта адбылося? Ведаеш, мне падаецца, што выпадковасцяў не бывае. Хаця б сказаў, што гэта абсалютны выпадак. Калі ўначы мне патэлефанавалі, сказалі, будзе неякі кастынг, трэба ехаць у Варшаву, маеш візу? Бо нехта, хто меў ехаць, не мае. Я кажу, маю. Паедзеш? Калі? Заўтра, зранку. Паеду. І вось я тут. Як ты уяўляў тое, што цябе спаткае на Белсаце, і рэчаіснасць? Гэта спраўдзілася? Пакрылася уяўленне і рэчаіснасці не? Ведаеш, калісьці у дзяцінстве, у вёсцы я гуляў у тэлебачанне. На нейкіх дратах прычапляў палкі, дошкі, якія меліся быць мікрафонамі, тэлекамерамі і так далей. Так я бачыў гэтую студыю. Потым, калі ўсё аказалася так, як аказалася, я апынуўся на сапраўдным тэлебачанні. Хаця сапраўды на пачатку гэта дзесьці выглядала палкі і дошкі, якія мы спрабавалі зрабіць тэлебачаннем, і за 16 гадоў гэта ўжо зусім іншае, сапраўднае тэлебачанне. Таму спачатку ты маеш нейкае ўяўленне мару, а потым прыходзіш, гэта мара аказваецца рэчаіснасцю, а потым робіш сваю мару. А ты памятаеш свой першы эфір, які ён быў? Было хваляванне? Вялікае ці не? Сапраўдны такі вялікі жывы эфір, які я правёў, гэта была выніковая праграма, яе ўжо няма цяпер. Гэта быў тыдзень у аб'ектыве. У нядзелі мы яе рабілі, госці прыязджалі ў студыю з Беларусі цягніком, і тады маім госцем быў Яўген Прэгерман. Цяпер чалавек, які выбраў іншы бок і ўжо не можа быць на Белсаце ў якасці эксперта, то можа ўсё зменіцца, хто ведае. Але тады Прэгерман быў на дэмакратычным баку, на светлым баку, даваў каментары, і гэта быў першы эфір. Было хваляванне, батарейка ў мікрафоне скончылася, і чалавек ад мікрафонаў поўз пад сталом, каб яе замяніць у часе эфіра. Было ўсё, было і весела, і стрэсава, але пры гэтым першы досвед атрымаўся. Памятаю пра яго назаўжды. Калі ты прыйшоў на Белсат, то тут фармаваўся стандарт мовы Белсату. І вялікі ўклад, вялікі ўнёсак тут зрабіў мовазнаўца Зміцер Саўка. Як ты ўспамінаеш вось гэтыя першыя моманты знаёмства з ім? І ўваход у стандарты беларускай мовы тут на Белсаце. Калі табе 20 плюс гадоў, то, канешне ж, гэта такая воля да супрацьстаяння. Вось спадар Зміцер нам казаў свае стандарты моўныя, як ён гэта бачыць. А ў нас, ну не, мы ведаем па-іншаму. Нас у школі вучылі інакш. І так? Ва ўніверсітэце. І ў ўніверсітэце нас вучылі інакш. І мы хочам усё ж такі па-свойму спрачацца, дыскутаваць і гэтак далей. Сёння, калі спадара Зміцера ўжо няма, засталіся ягоныя кнігі. Ягоная дачка, зрэшты, сталася маёй студэнткай ва ўніверсітэце, Караліна. І гэта зусім іншае разуменне таго, што ён рабіў. Бо я зразумеў, што гэта стандарт, які ён стварыў, гэта тая мова, якой мы карыстаемся, не проста так. Не таму, што спадар Зміцер так захацеў. Таму, што ён імкнуўся да сапраўднай вось гэтай цэнтра беларускасці ў мове. Ён шукаў гэта, імкнуўся да гэтага, і мне падаецца, што на Белсаце, дзякуючы яму, мы гэта стварылі. Некаторыя кажуць, што на Белсаце існуе нават асобны правапіс, але, ну, трэба патлумачыць, што гэта Саукаўка. Не так. Саукаўка, так, як мы жартуючы так, называем. Так, часам называюць Саукаўкай. Гэта не так, гэта проста больш удасканалены, больш прыбліжаны да класычнага, той стандартны правапіс. Гэта нешта сярэдняе, над чым вельмі шмат працаваў Зміцер Саўка. Што найбольш выклікала ў цябе, можа, незразуменне на першапачатковым этапе з гэтага стандарту тут на Белсаце беларускай мовы? Кажу так, ну заўсёды ты глядзіш з аднаго боку, гэта мова, якую ты атрымліваеш у адукацыі, то бок школа, універсітэт. Іншы момант, гэта вёска,
дзе ідзе жывая беларуская мова, але ўсё ж такі з наляцеласцямі расійскай мовы, гэта мяшанка. Ты выгадаваўся ў Гомелі, так? На Гомельшчыне. Я выгадаваўся на Будакашалёўшчыне, на Гомельшчыне, гэта вёска, і гэта беларуская мова, але ўсё ж такі з расійскай мовай таксама ў помесі, як бы там ні было. І раптам ты чуеш нейкія словы, якіх ты не чуў ні ў школе, ні ў вёсцы, і табе іх прапануюць увесці ў абіход, як, напрыклад, коўзанка. Так? У вас так не казалі? У нас так не казалі. У нас казалі там коўзацца, але не казалі коўзанка, напрыклад. Так, заўсёды гэта была горка, з якой коўзаліся. І гэта не таму, што для сябе штосьці незвычайна, але ты так не чуў, і тады ты кажаш, ну не, няма такога слова. Альбо лятак. Так, напрыклад, ты не чуў гэтага слова, заўсёды быў самалёт. І там, і там, і там. Вось. Але потым ты разумееш, што варта пэўна гэтыя ўсе словы ўжываць паралельна, як сінонімы, паступова прызвычайваць беларусаў таксама тых, хто не ведае, як і ты, гэтых словаў, і гэта робіцца натуральным. Сергею, беларуская мова на Белсаце – гэта адна з асноўных рабочых моваў. Але якая ж тут пануе моўная атмасфера ўвогуле? Для мяне гэта дакладна асноўная, адзіная і непаўторная мова. А на расейскую даводзіцца пераходзіць толькі тады, калі эксперт у жывым эфіры цябе не разумее па-беларуску, гэта часцей расейскія альбо ўкраінскія эксперты, але ўсё ж такі імкнемся, каб таксама да іх звяртацца па-беларуску, калі яны ў стане цябе зразумець твае пытанні. Ну, канешне, што тычыцца нашага калектыву, то ён вельмі шматмоўны. Гэта і расейская рэдакцыя, гэта і польская частка. Безумоўна, вельмі вялікая, бо мы знаходзімся ў мурах польскага тэлебачання. Тэхнічныя ўсе службы фактычна з'яўляюцца польскамоўнымі. Дырэкцыя і туды, і сюды, і польскамоўная, і беларускамоўная. Шмат украінцаў, канешне ж, у нас працуюць таксама, і мы размаўляем па-беларуску, яны з намі па-украінску. Кожны на сваёй мове, і ўсе разумеем адно аднаго цудоўна. Усе мы разумеемся, бо ўсе мы робім суцэльную, супольную справу, якая, уласна, накіраваная супраць аднаго ворага. У Белсата яшчэ ёсць адзін цудоўны сервіс, які дапамагае не толькі праверыць правапіс, арфаграфію, але яшчэ і дапаможа перанесці, асвоіць іншаземныя імёны, назвы у нашую родную беларускую мову. Добрапіс. Добрапіс. Ты часта карыстаешся з добрапісу? Штодзённа, калі я знаходжусь на працы, бо гэта, ну, працоўны інструмент, без якога ні туды, ні сюды. Не таму, што я не сумняюся ў нейкім слове альбо не ведаю арфаграфіі, але часам ты можаш аўтаматычна нешта напісаць не так, варта туды проста тэкст загрузіць, ён табе на чырвоненька падкрэсліў, о, тут штосьці не так. Альбо можа ўсё так, а ён сумняецца ў форме ці яшчэ штосьці. І тады ты упэўнена ідзеш у эфір. Сябры, таму, калі яшчэ нехта не ведае, то варта праверыць і скарыстацца. Добрапіс, ён дапаможа вам у шмат у чым. Сергею, які ж быў твой шлях да беларускай мовы? Ты сказаў, што гадаваўся у сельскай мясцовасці, на вёсцы. Ты на штодзень чуў беларускую мову вакол сябе, але ў жыцці ўжываў? Шлях пакручасты, не такі просты, бо калі ты дзіцё, я скончываў беларускамоўную школу ў вёсцы, а дома ты чуеш трасянку, так, па сутнасці. І да цябе прыязджаюць нейкія сябры, унукі на вёску, на канікулы, якія размаўляюць па-руску. То табе хочацца быць часткай гэтай гарадской культуры, хочацца туды, хочацца як яны, і ты нават імкнешся размаўляць па-расейску і гэтак далей. Але потым надыходзіць нейкае разуменне. Гэта быў 9 клас, калі з'явіўся настаўнік беларускай мовы, які абсалютна закахаў нас усіх у гэта. Прыносіў розныя кніжкі, якіх не было ў праграме, распавядаў штосьці, задаваў пісаць рэфераты, і тады я зразумеў, што не, ўсё павінна быць неяк інакш. А потым да нас прыйшоў выкладчык універсітэцкі Дмітрый Дмітрыевіч Паўлавец, які размаўляў па-беларуску. А потым быў ужо не рускае аддзяленне філалагічнага факультэту, а руска-беларускае аддзяленне філфаку. І ўсё ж такі гэта ўвесь час была беларуская мова, хаця я разумеў, што беларуску я таксама магу і размаўляць магу. І як настаўнік працаваў таксама настаўнікам беларускай мовы і літаратуры, бо так у мяне напісана ў дыпломе, настаўнік рускай і беларускай моў і літаратур, вось, філолаг. Ну, але ўсё ж такі надышоў той момант, калі прыйшло самавызначэнне. Можа, позна,
Але лепш хай яно прыйдзе позна, чым ніколі. Я разумею, што калі мы ўжываем гэту мову, калі мы карыстаемся гэтай мовай, калі мы яе папулярызуем, то мы паказваем, што мы нічым не горшыя. Мы частка сусветнай культуры. Мы народ, мы беларусы, якія маем сваё і мусім абсалютна гэтым ганарыцца. Я яшчэ для сябе вельмі часта падкрэсліваю, што беларуская мова лучыць нас з вялікім княствам літоўскім, дзе яна была афіцыйнай, а праз гэта з еўрапейскай вялікай багатай магутнай культурай. Таму вось размаўляем па-беларуску, каб падкрэсліць сваю еўрапейскасць. Кожны прыйдзе да мовы, кожны беларус, бо мне падаецца, сёння мы вельмі гучна заявілі пра сябе, мы заяўляем увесь час пра сябе, адбываюцца самыя разнастайныя рэчы, літаратурныя, музычныя, кінафестывалі, дзе беларусы гавораць, мы можам, мы крутыя, мы на ўзроўні з сусветнымі рэжысёрамі, мастакамі, пісьменнікамі, з нашай мовай, з нашай традыцыяй выходзім і паказваем, што мы можам здзіўляць. І гэта вельмі істотна. Чым больш мы робім гэтых беларускіх рэчаў, якія для некага могуць паказацца неістотнымі, тым больш людзей прыйдзе да Беларусі, да беларускасці і не знішчыць нішто нас. Ні беларусаў, ні мовы, ні культуры. Можа, сапраўды нарэшце прыйшоў час, каб вызваліцца з гэтых лахманоў комплексу, на які на нас навесіла Масква. Масква заўсёды навешвала на нас, што беларусы гэта там нейкія сяляне, вясковая нацыя, вясковая нацыя. Чаму заўсёды нам, як дзецям, гэта таксама навешвалі, і нам хацелася быць часткай гарадской культуры. Мы хацелі быць рускімі, так, як жартаваў наш выкладчык Дмітрый Дмітрыевіч. Але ты разумееш, калі даходзіш да пэўнага ўзросту, маеш бэкграўнд і свядомасць гэтага ўсяго, што у Масквы нічога не атрымаецца. І не мусіць атрымацца, і не можа атрымацца. Бо ўсё ж такі мноства, тысячы беларусаў захоўваюць сваю культуру, захоўваюць свае традыцыі, нават на ўзроўні ежы, страваў, на ўзроўні песень, якія мы спяваем, калі чуеш на канцэрце Вольскага і ўсе падхопліваюць, ну то што яшчэ патрэбна? Гэта азначае, што мы жывем. Ніхто нічога не ў стане з намі зрабіць. Хаця я сёння раніцай думаў пра нас, пра народ, пра нацыю, што мы вельмі часта прайграўшая нацыя. Прайграем паўстанне, прайграем бітвы. Нас топчуць увесь час. А мы жывем. Шмат моцы ўсё ж маем, так? Можа, мы прайграем у нейкіх такіх кропкавых момантах, але ў перспектыве вечнасці мы жывыя і мы выжывем, як бы што б яны не рабілі. І вось тое, што персанальна, што я магу зрабіць? Размаўляючы па-беларуску, я кажу ўсяму свету, беларуская мова і беларусы жывыя. Пакуль буду я, будзе гэта ўсё. І так кожны. Нашыя, тыя, хто будзе пасля нас, таксама, калі будуць так рабіць, будзе тое ж самае. Сергею, што б мы маглі пажадаць Белсату і нашым калегам, белсатаўцам у дзень нараджэння нашага тэлеканала? Белсатаўцам і Белсату мы пажадаем доўгага жыцця і плённай працы. І безумоўна, калісьці, спадзяюся, аднаго цудоўнага дня вяртання у Беларусь, дзе мы станем галоўным, вялікім беларускім тэлеканалам. З днём народзінаў, Белсат! Белсат, з днём народзінаў!